Нагадаю, што мы працягваем раніцу з кніжкай на канале Культура. З вами па-ранейшаму я, шчыры кніжнік і ваш сябра Владзімір Рагаўцоў. Нашы дзеці, безумоўна, ведаюць, што хутка праваслаўныя каляды. Вось мы і створым ім зараз адпаведны настрой з дапамогай герояў музычнага радыёспектакля «Калядная быль» паводле казкі Ханса Хрысціяна Андерсена «Ёлка». Росла у лесе цудоўная ялінка. Чуеце? А месца вакол проста дзіўнае. Паветра і святла ўдосталь, побач старэйшыя сяброўкі, елкі, хвоі. Ялінка моцна зайздросціла ім. Ёй дужа хацелася найхутчэй вырасці. Яна не думала ні пра цёплае сонейка, якое сагравала яе сваімі промнямі, ні пра свежы ветрык, які пяшчотна цалаваў яе. Калі б я была такой жа вялікай, як іншыя дрэвы, я б высока ўзняла галаву, і мяне было б відаць. Усё вакол далёка-далёка. Птушкі звілі б на маіх галінах гнёзды. І на ветры я б таксама важна ківала галавой, як мае дарослыя суседкі. Ой, ялінка так гэтым засмучалася, што ні сонейка, ні спевы птушак, ні ружовыя вячэрні і ранішнія аблокі не прыносілі ёй аніякага задавальнення. Кожную восень у лесе з'яўляліся дрывасекі. Яны секлі самыя магутныя дрэвы. Ялінка ўсякі раз аж калацілася ад страху, калі бачыла, як падалі вялізныя елкі хвоі. Іх ачышчалі ад галін, і яны валяліся на зямлі голыя, тонкія і доўгія, зусім не падобныя на сябе. Пасля іх складывалі на простыя самі і вывозілі з лесу. Куды павезлі гэтыя дрэвы? Можа, ты ведаеш, ветер? Ты ж паўсюль бываеш. Я сустракаў на моры шмат новых караблёў з высокімі мачтамі. Ад іх пахла елкай і хвояй. Вось дзе аказаліся твае былыя дарослыя суседкі. Хутчэй бы мне вырасці і адправіцца ў вандроўку па моры. Слухай, ветер, а мора якое? На што яно падобнае? Мора. Гэта трэба доўга расказваць, ялінка. Ты лепш радуйся сваёй маладосці, цяплу і сонейку. Бо я скажу табе напраўду, стаць карабельнай мачтай занятак мала прыемны. Ветер, а чаму ж радавацца ў лесе? Тут нема ніякіх забавак. Кожны дзень адно і тое, што ветер падзьме, то дождж пасыпле. Такое будуйце. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ветер цалаваў дрэўца, раса пралівала над ім слёзы, але ялінка нічога гэтага не шанавала. Прамінула некалькі вёснаў. Яна падгадавалася.
Але па-ранейшаму Ялінку гэта не цешыла. Ёй дужа хацелася вырасці яшчэ болей і абавязкова куды-небудзь з'ехаць з лесу. Прыйшла зіма і забяліла ўсю зямлю. Дрэвы скінулі істоту, толькі ялінка стаяла зялёная, прывабная. Перад калядамі ў лесе секлі яшчэ некалькі зусім маладзенькіх ялінак. Некаторыя з іх былі нават меншыя за нашу гераіню, і ўсе да адной прыгажуні, вачэй не адвесці. Іх проста склалі на сані і вывезлі з лесу. Куды? Куды іх павезлі? Верабейка, скажи мне, ну, ростам яны не вышэйшыя, чым я, а адна з іх нават ніжэйшая. Ой, чик-чирик, чик-чирик. Я ведаю. Я колькі разоў быў у горадзе, я зазіраў у вокны вялікіх дамоў, я ўсё ведаю, чик-чирик, чик-чирик. Что ты ведаешь, Верабейка, расскажи мне. Ой, і будзе такі гонар, што і не выказаць, чик-чирик. Простыя калючыя елкі, а такі гонар. Куды яны трапляюць? О, люди ставят их у своих хатах. Ой, и упригоживают цацками, гирляндами, ласунками, множеством свечек, чик-чирик. Як здорово! А пасля? Верабей, а что пасля? Пасля чик-чирик пачынаецца самае цікавае. Люди садятся за столы и смачно частуются, а нам, вераб'ям, чик-чирик, кидают крошки солодких пирогов, чик-чирик. Сладких Пирогов. елки. А что с ними? Ой, не ведаю. Чик-чирик. Якая мне до іх справа? Ай, полечу я лепш у город. Там завтра свято. І мне обов'язково пошанцує на смачний пирог. Чик-чирик. Ой, магчыма, і мне выпадзе такі ж высокі гонар, як іншым елкам. Я просто знудзілася ад нецярплівасці. Як мне хочацца стаяць у цёплым пакоі, прыбраной усялякімі цацкамі. Ой, я нават сама не вытлумачу, што са мною. Ах! Якая цудоўная ялінка. Якраз ты мне і патрэбна. Ах ты, сховалася пад снегам і зусім не бачна. Ой, як будзе задаволена гаспадыня. Это ж трэба, такую прыгажуню прынесу. О, можа, і мне за гэта дастанецца кавалачак святочнага пірага. Так, дзе тут моя сякера? Ну, давай, хорошая моя.
і ялінку секлі. Пекучы болі сумота не далі ёй нават падумаць пра будучае шчасце. Толькі цяпер яна раптам разумела, як маркотна расставацца з родным злезам, з тым куточкам, дзе яна вырасла. Як горка было усведамляць, што больш ніколі яна не ўбачыць сваіх мілых сяброў, елак і хвой, кустоў, квет, а можа нават і птушак не пачуе. Ах, як цяжка. Ах, як журботна. Ёлку привезли! Ура! Ёлку привезли! Сестрица! Погляди, слуга привез ёлку. Якая пушистая. И лесом пахнет. Я зараз побегу маме скажу. Мама, елку привезли. Якая высокая, до самой столи. Ну, ось, будь ласка, полюбуйтеся. Ось. Цудоўная ялинка. Где ты знайшоў такое прыгажунне, Йоханнес? Ну, так я старался, пани. Не ведаете, пани, мне пришлось забраться у самый гушчар лесу. Дякую, Йоханнес, дякую. Будь ласка. Занеси ее ў залу и постав у кадушку с пяском. А пасля мы яе прыбяром. Пасля, ну, добре. Дети, пошли, подрыхтуем свечки и гирлянды. Слуга унес елку ў просторную роскошную залу. На стенах висели картины, а на кафельной печцы красовались китайские вазы с львами на накрылках. Паўсюдна стояли креслы, обобитые шелком канапы, великие столы, заваленные книгами и цацками. Елку посадили у кадушку с песком, кадушку обгорнули зеленой тканиной и поставили на диван. Ах, як тремтела ялинка. Что з ёю будзе? Але хутка прыйшлі гаспадыні і дзеці, яны прынеслі цацкі і пачалі ўпрыгожваць імі ёлку. Тебе буду вешать папіровые ляльки. А я орехи и яблоки с кольоровой паперы. А я укатила на калинках свечки. А я надену на вершалину зорку. Ну, поглядите. Якая пригожа у нас атрымалася елка. Мама, давай запалим свечки. Свечки мы запалим вечером, коли придут гости. А теперь пойдем умываться. Сегодня куця. Вам треба выглядать чистыми и святочно апранутыми. Хутчэй бы настаў вечар і запалілись свечкі. Шкада, што мяне не бачаць іншыя дрэвы з нашага лесу. Як бы яны пазайздросцілі мне. Ой, хоць бы Мірайбейка прыляцеў паглядзець на мяне. А пасля ўсім бы расказаў, якая я прыгажуня. Відаць, я застануся тут назаўсёды. Нездарма ж мяне пасадзілі ў кадушку з пяском. Пушчу карані і буду стаяць тут такой прыбранай зімой і летом.
Нарэшце прыйшоў доўгачаканы вечар. Слуга запаліў свечкі. Сотні рознакаляровых маленькіх свечак, чырвоных, блакітных, белых, зазіхацелі на галінках ёлачкі маленькімі зорчкамі. Ах, які бляск, якая раскоша! Ёлка стаяла ашаломленая. Яна не могла поверыць у сваё шчасце. Раптам абедзве палавінкі дзвярэй расчыніліся, і ў пакой уварваўся цэлы натоўп дзяцей. Было такое адчуванне, што яны хочуць паваліць дрэва. Узняўся такі вархал, такі гвалт, што проста вушы закладвала. Дзеці скакалі вакол ёлкі і ўрэшце пазрывалі з яе ўсе падарункі. Ой, што яны робяць? Што ўсё гэта значыць? Няўжо ім не шкада маёй прыгажосці? Свечкі дагарэлі, іх патушылі, а дзецям дазволілі пабіраць дрэва. А як кінуліся яны на ёлку. Яна ледзьве утрымалася, і то дзякуючы таму, што вяршаліна залатой зоркай была моцна прывязана да столу. Потым дзеці зноў працягвалі скакаць вакол ёлкі, трымаючы ў руках свае цудоўныя цацкі. Ніхто з іх больш не глядзеў на ёлку. Хіба што слуга Йоханнес. Да і ён выглядываў толькі, ці не засталіся на галінках яблычак ці фінік. Хутка вясёлая куцця скончылася. Дзеці разышліся па сваіх дамах, пакоя бязлюдзю, за вокнамі загусцілася цемра, надышла ноч. На чорным небе мігцела адзінокая зорка, нечым падобна на адну са свечак, якія зусім нядаўна гарэлі на галінках ёлкі. Цяпер яна стаяла ціхая і задумлівая. Ёй было сумотна, але яна з радасцю думала пра заўтрашні дзень. Заўтра мяне зноў прыгожаць свечкамі, цацкамі, золатам і садавіною. Мне будзе магчымасць зноў палюбавацца сваім хараством. Толькі хутчэй настала раніца. Ой, ёлка. Ну что, скончилось ваше свято, пані ёлка. Самый час вам на гарышча. Ад этих ваших иголочек цяпер толькі одно смецце. Слуга выцягнуў ялінку з пакоя, пацягнуў яе па лесвіцы і засунуў у самы цёмны кут гарышча, куды не прабіваўся ніводзін праменчык святла. Тут панавала цемра нават днём. Паўсюль валяліся непатрэбныя рэчы, якія таксама некалі зрабілі паслугу гаспадарам. Ялінка, прыхіліўшыся да сценкі, ўсё думала і думала. Часу у яе на гэта было дастаткова. Ніхто не зазіраў на гарышча, ніхто ёю не цікавіўся.
Але Ялінка ўсё роўна спадзявалася, што прыйдуць лепшыя дні, і абавязкова зноў вернецца свята. На дворе зима. Земля затвердела, покрылась снегом. У такі час мяне нельга пасадзіць у зямлю. Прыйдзецца стаяць пад дахам. Як гэта разумна прыдумана. Якія людзі добрыя. Шкада толькі, што тут так цёмна і жахлівая пустэча. У лесе цяпер весела. Я помню, вакол снег зіхціць. Паветра чыстае. Тут зайчык скокне, то птушка прысядзе на галінку. Размовы розныя, жарты. Добра было ў лесе. Добра было. Жудасная халадыча. І есці няма чаго. Праўда, старая елка. Я зусім не старая мышаня. Ёсць дрэвы старэйшыя за мяне. Адкуль ты ведаеш? Я вырасла ў лесе, там было шмат дрэў. А дзе той лес? Далёка. Я прыехала адтуль на санках. І, шчыра кажучы, я не памятаю дарогі. Там у мяне было шмат сяброў. Там свеціць сонейка. Дрэвы шумяць лістоты, спяваюць птушкі. Там прайшлі лепшыя гады майго жыцця. Ялінка расказала мышаняці пра сваё юнацтва. Мышаня ніколі не было ў лесе, не бачыла сонейка і не чула, як спяваюць птушкі на світанні. Яно выслухала гісторыю Ялінкі з вялікай цікавасцю. Як шмат ты бачыла. Шчаслівая. Счастливая? Так, я пережила шмат светлых дзён. Гэта можна назваць шчасцем. Мышаня разнесла чуткі пра Ялінку па ўсім даху. І на наступную ноч да Ялінкі прыйшлі некалькі мышанят і стары пацук. Мышаняты слухалі Ялінку і скакалі ад задавальнення. А пацуку Ялінчын расказ не спадабаўся. Вы ведаеце толькі одну гэтую казку? Это не казка. Это история моего жыцця. На дзіва сумныя гісторыі. Ці не ведаеце вы што-небудзь пра камору? Ну, дзе на паліцах ляжаць сыры, а пад столлю вісяць кумпякі, і дзе можна танчыць на свечках злою. Ведаеце, туды уваходзіш худым, а выйдзеш адтуль тоўстым. Я не была кому.
тады нам няма пра што з вами размаўляць. Шчасліва заставацца. Усю зиму Ялинка рассказывала мышынятам про свою молодость, про то, як это цудоўна жить у лесе, у тых мясцінах, где ты народился и вырос. Неўзабаве надышла весна, а за ёю лето. Аднойчы раніцай на гарышча падняўся слуга. Так, прибраться тут будет непросто. Ой, столько хлама назбиралось. Эй, ты все еще тут, старая Евка. Ай-яй-яй, зусім обсыпалась. Одни галинки застались. Ну, уходим тады. Слуга ўзяў Ялинку и потягнул яе по лестнице вниз. Бліснуў прамень солнца, подзьмула теплым ветрыкам, и Ялинка апынулася ў двары. Вакол было столькі новага і цікавага. Двор межаваў садам, у якім усё зелянела і квітнела. Цераз агароджу перавешваліся свежыя духмяныя ружы, у самай кветені стаялі ліпы, а над імі шчаравалі пчолы, весела шчабечучы ляталі ластаўкі. Але Ялинка не радовалась ни теплому соннику, ни свежему ветрику. Яна лежала у кутку двора, у крапивы и пустозелля. На ее вершалине ўсё яшчэ ззяла золотая зорка. Глядзі, ёлка! Няўжо гэта тая самая ёлка, вакол якой мы танчылі на куццю? Так, гэта яна. Бачыш, зорка на вяршаліне. Якая яна стала брыдкая. Трэба зняць зорку, яна нам яшчэ спатрэбіцца. Зімой павесім яе на новую ёлку. Хлопчык сарваў зорку и наступил на Ялинку. Ялинка трэснула и зламалася. Яна глядзела на маладое квітнеючае вакол жыццё и згадывала сваё юнацтва, лес, куццю, дзе яна была такой прыгожай и радовала дзяцей, якія цяпер так бязлітасна яе растапталі. Усё прайшло, усё мінула. Я не умела радоваться жыццю, калі была юной. А теперь все прошло. Ой, холодно. А что? Добрые атрымаюцца з цябе распалкі, смольныя, сухія. Будзе чым распаліць огонь под котлом. Ну, Слуга посек Ялинку на кавалки, вышел целый оберемок распалок.
як горача зашугалі яны под вялікім котлом. Дрэва глыбока-глыбока ўздыхала, і гэтыя ўздыхі былі падобныя на слабыя стрэлы. Прыбеглі дзеці, селі ля агню і сустракалі кожны такі стрэл вясёлым піф-паф, піф-паф, піф-паф. А Ялінка, цяжка ўздыхаючы, згадвала ясныя летні дні, зорныя зімовыя ночы ў лесе і святочную куццю. Цяпер всё прайшло, канула ў вечнасць. Еленцы таксама прыйшоў конец. А разом з ёю конец нашай гісторыі. Все на свеце мае свой конец. Это карысна ведаць кожнаму, каб умець радавацца пачатку і сярэдзіне. Не сумуйце. Не сумуйце, мои маленькія слухачы. У вас наперадзе яшчэ цэлае жыццё. Не спешайтеся стать дорослыми и помните историю про Ялинку. Вось такая пазнавальная і вясёлая атрымалася ў нас раніца з кніжкай. Праз тыдзень ізноў з вамі. Добрых уражанняў і сустрэч!